Раней да ковіда я часта катаўся ў вільню. Нейкія 2-3 гадзіны на цягніку з мінску і тыпеш літару з балта зучылі піцца. Калі ехаў бусам, дык наогул маглі проста сабраць пашпарты з пасажыраў ды праставіць усім пячаткі. Вельмі зайздросціў тады знаёмым, што вучыліся ў ЕГУ. Марыў таксама трошкі пажыць тут, і вось як атрымалася. Вітаю, я Стэфан, праграміст, і сёння я пакажу вам вільню. Зараз мы знаходзімся побач з чыгуначным вакзалам, але на сёння асноўны хаб для вандроўнікаў гэта аўтобусны, што знаходзіцца ў тым баку. Адтуль ходзяць насамрэч і аўтобусы да Мінску, але зараз пераход мяжы гэта вельмі нервовая ды такая небяспечная рэч, што я калісьці там завіс на 8 гадзін. Дык вось. Ззаду мяне знаходзіцца партал Улюблен. На жаль, вось яно сёння не працуе і паказаць вам не магу. Я люблю гэтае месца, таму што мы з сябрамі вандравалі ў Люблін амаль перад ковідам, і гэта была апошняя такая бяспечная, дыспланаваная вандроўка. І калі я тут заўсёды праходжу міма, заўсёды спыняюся, махаю, быццам махаю сябе мінуламу. Яшчэ побач з вакзалам ёсць музей чыгункі, які я называю парталам пекла. Чаму? Па-першае, таму што там праз мост рускамоўны квартал, які лічыцца тут вельмі крымінальным. А па-другое, вы туды завітайце ўвечары, калі там чырвоная падсветка, і паглядзіце на цягнік з пекла. Слухайце, у меня тут зараз сход на працы будзе, таму пайшлі пакажу вам добры бясплатны каворкінг, тут недалёка. Знаёмся, гэта Тарас Грыгорович. У яго і ў Адама Мікалаевіча, што жыве ля зарэча, абавязкова спытайце натхненне, калі вы апынецеся побач. Я звычайна трымаюся вось так за старонку. А там за спіною Тараса знаходзіцца Халіс Тургус. Днём гэта звычайны рынак, але па начах побач з парасячымі пысамі ды сырамі мясцовыя каўбасяцца пад неблагіх дыджэяў. Слухайце, у мяне тут хутка ўжо сход, давайце таму за мной, тут недалёка. Good morning. Зараз мы знаходзімся ў Create Culture Space. Першы час, пакуль я падаваў дакументы, ды юрыдычна яшчэ не лічыўся туніяцам у Беларусі, мне нельга было працаваць у літоўскіх офісах кампаніі. А атмасфера ў хостэле, які я тады здымаў, была зусім непрацоўная, асабліва на канапе побач з настольным хакеем. А тут жонка скінула запіс пра беларускі каворкінг у інсце. Вось прыйшоў сюды раз, прыйшоў другі, і на сёння я, мабыць, большую частку тыдня працую менавіта тут. Месца вельмі утульнае. Для працы ёсць усё, што трэба. Знаходзіцца ў старым горадзе. Яго адчынілі 2 дзяўчыны з Беларусі. І тут амаль кожны дзень праходзяць нейкія імпрэзы, лекцыі, выступы, а ў вялікім пакоі перыядычна змяняюцца выставы. І нагадваю яшчэ раз, ён бясплатны, але вось данаты прымае. Таму, калі што, спасылка там на вітальным стале ля ўваходу. З пераездам у Літву мая праца, лічы, ніяк не змянілася. Падчас ковіду большасць з нас разбегліся па дамам, і тады твой офіс гэта ноутбук, які дала цябе кампанія, стол, стул. А насамрэч, якая розніца, за вакном у цябе там камароўка ці не ўмесціс. Я ўсё так жа на тым жа праекце, з той жа камандай. Раблю тое ж самае, што і раней. То бок, для мяне па працы нічога не змянілася. Звычайная айцішная рэлакацыя па праграме All Inclusive. Шмат хто думае, што праграміст падчас працы проста бясконца клацае па клавішам і дапіша код. Недзе я нават чуў пра кантору, якая плаціла за колькасць радкоў, які напісаў чалавек за дзень. Але ў рэальнасці ж ты можаш наогул амаль нічога не напісаць, тупіш у манітор, думаеш аб нечым, абмярковаеш у сваёй галаве, і потым нешта там некалькі мінут набіраеш, вельмі задуменна з імпэтам, потым ізноў тупіш. Насамрэч, праца з дому, як я зразумеў, вельмі вымотвае. Звычайна твой дзень выглядае як? Ты вось утра прачынаешся, адчыняеш ноут, і выходзіш адразу на ранішні сход онлайн. Працуеш. Часамі твая ўвага адцягваецца, напрыклад, на прыгатаванне ежы, прагляд нейкіх YouTube-каналаў, каб схадзіць у краму. І атрымоўваецца, што зачыняеш ноут ты бліжэй да 12 вечара. Калі палічыць чыста гадзіны працы,
без перапынкаў тваіх, то атрымоўваецца звычайных 8 гадзін, як на офісе. Але калі паглядзець па часе, ты атрымоўваецца працуеш увесь дзень. І жыццё проста на і дзеля працы, і гэта вельмі дэматывуе. Таму калі я пераехаў у Вільню, я шукаў кватэру бліжэй да старага горада, плюс каб яна была не так далёка ад якога-небудзь офіса. І вось зараз я у выніку амаль кожны дзень гуляю па старым горадзе, гляджу на старажытнае, гляджу на прыгожае. Іншая справа гэта хобі ды знаёмыя, асабліва знаёмыя, бо айцішнікі, яны вельмі спецыфічныя людзі, і традыцыя тых жа кулертолкаў, як у Амерыцы, у нас не распаўсюджана. А у нас распаўсюджаны курыльні, але я вось не палю. І што ў гэтым выпадку мне дапамагло ізноў? Правільна. Create Culture Space. Схадзіў сюды на некалькі спідфрэндзінгаў, павучыўся рабіць лінагравюру, дарэчы, упароўся і набыў сябе лінакат набор. Паслухаў, як правільна хадзіць у музею, і адразу неяк прасцей жыць стала. І давайте я вам яшчэ адзін офіс кампаніі пакажу. Тут насамрэч недалёка, на іншым канцы старога гораду. Прыгода на 20 хвілін. Пайшлі. Па дарозе мы трошкі збочылі і зайшлі ў карчму 1863. Гэта яшчэ адно месца, якое адкрылі ў Вільні беларусы. Знаходзіцца яна амаль побач з вуліцай Піліс, галоўнай турыстычнай ды сярэднявечнай вуліцай гэтага гораду. Вам толькі трэба трошкі звярнуць побач з ружовай праваслаўнай царквой. Тут раней давалі папяровае меню, а нам яго зараз і прынясуць. Абавязкова папрасіце менавіта такое меню. Зроблена яно ў выглядзе газеты інсургентаў, і тут розныя стравы апісаны быццам бы гэта артыкулы з той самай газеты. Калі я прайшоў сюды першы раз пад дранікі, дарэчы, тут 3 віды дранікаў: без анічога, з яйкамі і з мукой. Напішыце ў каменты, якія вам больш даспадобы. Да мне афіцыантка адразу звярнулася на беларускай мове, і потым нават замову прымала таксама на беларускай мове, і гэта было вельмі цёпла, так утульна. Сядзіш, слухаеш такі: а можна мне таксама так на радзіме? Ну калі ласачка. Яшчэ з беларускіх месцаў тут у Вільні я магу назваць Канстытуцыю ва ўжупісе, то бок Зарэчча, музей Луцкевічоў, дом легендаў і вельмі прышпільнае графіці з надпісам «Варушыся». Гэта графіці знаходзіцца побач з вуліцай Сціклю. Абавязкова, калі там будзеце, трошкі прайдзіце ў бок, паглядзіце. Плюс сама вуліца Сціклю, яна такая прыгожая, лялечная. Таксама пасля пераезду я пачаў больш спажываць беларускай мовы і беларускага контенту. Глядзець тыя ж YouTube-каналы, змяніў мову інтэрфейса ў тэлефоне, слухаю падкасты кшталту Берліта ці першага гікаўскага. Калі ёсць магчымасць, размаўляю на беларускай мове з людзьмі. Тут у Вільні гэта неяк прасцей насамрэч. У Мінску ты нават калі кажаш дзякуй у краме, потым сыходзіш, збягаеш быццам бы злодзейней, нават калі гэта была запраўка А100. А тут у Вільні якая каму розніца. Не ведаю, ці ператворацца беларусы тут у нейкую сваю дыяспару і ці гета, ці размыецца як габрэі ў Амерыцы, але спадзяюся, усё будзе добра. Але тут ёсць іншая праблема з беларускасцю, аб якой я распавяду вось тут. Ззаду мяне кафедральны касцёл, а побач з ім палац вялікіх князёў літоўскіх. Зразумела, гэта новабудова. Арыгінал быў разбураны некалькі стагоддзяў там, як і муры крэпасці, што была навокал, і аб якіх зараз нагадвае толькі чырвоная плітка на плошчы. Дык вось, трошкі пра беларускасць. Апошнім часам у Літве вельмі абмяркоўваюць праблему да ідэю так званага літвінізму. Я, як і многія ў Беларусі, вучыў гісторыю па падручніках, а потым па нейкіх YouTube-роліках ці кнігах. Там вельмі часта кажуць, што ВКЛ гэта беларуска-літоўская дзяржава. Але крый Божа вам сказаць літоўцу нешта пра ліцвінаў беларусаў ці, напрыклад, што першая сталіца ВКЛ гэта Новагрудак. Вас проста абкусаюць па коле. Літоўцы лічаць першай сталіцай ВКЛ горад Варута, а беларусы горад Новагрудак. Я неяк разбіраўся і глядзеў у Вікіпедыі беларускую, літоўскую, расійскую, ангельскую ды польскую. І што я з таго знайшоў? Не будзем вам спойлерыць, але можете напісаць у каментары сваю улюбёную сталіцу ВКЛ.
Кожную апошнюю нядзелю месяца ў Вільні праходзіць бясплатны дзень музеяў. І можна прыйсці ў нейкі музей. Напрыклад, схадзіць з дзецьмі ў музей тэхнікі ці наведаць мясцовы нацыянальны мастацтв. А можна завітаць вось сюды ў палац князёў літоўскіх, да пазнаёміцца з літоўскім поглядам на гісторыю. Галоўнае памятаць, там не хлусіць, там просто паказваюць факты, якія хавалі ў нашых падручніках. Таксама тут вы не ўбачыце нейкіх няёмкіх фактаў, якія мы ведаем са школы. Але трэба разумець, гэта ўсё паліва для навуковых дыскусій ды форумаў, а не для спрэчак ці, крый божа, палітычных срачаў. А пасля музею, каб супакоіцца, можаце зімой сесці ў гурбу. Вось мы і дайшлі да апошняй кропкі на сёння працоўнага офісу. Дарэчы, калі хто хоча запрасіць у госці ды правесці экскурсію па сваім горадзе, пішыце ў каменты, абавязкова звяжемся. На жаль, вось у самім офісе здымаць нельга такія карпаратыўныя правілы. Унутры ёсць неблагая, але па беларускім меркам вельмі нятанная сталоўка, такая мадэрновая, лічбовая, без касіраў. Але з моваў там, на жаль, толькі ангельская, літоўская ды расейская. Я люблю працаваць тут з відам на стары горад. Зверху бачна вежа Гетэміна, гэта адзінае, што засталося ад першага замку ў Вільнюсе. А пад ёй зачынены бетонны палац спорту, копія Мінска. Скажам дзякуй савецкай капіпасці праектаў. Пабудавалі яго на месцы былых габрэйскіх могілак. Здаецца, менавіта зараз праз габрэйскую грамаду яго і не могуць перарабіць у нейкі новы забаўляльны мадэрновы цэнтр. А ўжо побач будуюць новы офісны корпус. Ужо сёння з ніжніх паверхаў відаць толькі бетон, арматуру, часамі чуваць, як нехта лаецца. Праз якія паўгады ён падрасце яшчэ вышэй і закрые сабой від на горад. Тут заедуць новыя фірмы, мо нашы, якія рэлацыраваліся, мо мясцовыя. І знаёмы сілуэт закінутага палацу спорту знікне. Застанецца толькі вежа з літоўскім сцягам. А на гэтым усё. Я пайду. Пакуль. Над моим домом шайка в силуэты. Тут нільскія гусі ходять як фацеты. Тут пад моим домом пацукі памерам з хундаў дынастію вядуць, аж ад самых нібелунгаў